14 лютого святкуюць як дзень усіх закаханых Валянцінаў дзень. У гонар каталіцкага святога, які паводле падання ў Рыме жаніў ваяру і іх каханых дзяўчын. Дзень святога Валянціна адзначаецца ў многіх краінах. І гэта традыцыя прыйшла і да нас. Праўда, у сёлетні аўторак, 14 лютага, у Магілёве бяруць шлюб 6 пар. Дзень закаханых адзначаецца цікавымі акцыямі, напрыклад, у музеі этнаграфіі зрабілі гэта на свой лад. В христианском мире не только святой Валентин является покровителем влюбленных, есть еще один святой, к которому обращаются влюбленные за помощью и просят выполнить их самое заветное желание. Как правило, одно желание на двоих. Каштовный экспонат, драўляную скульптуру Яна Непамуцкага, на некалькі дзён выставілі ў экспазіцыі музея. Гэты святы найперш знаёмы ўсім, хто наведваў Прагу. Ён ключавая постаць славутасцяў Карлава моста. І менавіта да яго скульптуры стаяць чэргі ў надзеі загадаць і спраўдзіць сваё важнае жаданне. Лепей за ўсё сардэчнае, бо чэшскі святар Ян у 14 стагоддзі прыняў пакутніцкую смерць, але не выдаў каралю тайну споведзі каралевы. Нашы пазіцілі сегодняшнія тоже смогут дотронуться до подножия статуи, вот, с тем, чтобы загадать свое желание и надеяться на его исполнение. Гэтая скульптура не мае музейнай гісторыі. У 1960-е гады яна паступіла ў музей з нейкага касцёльнага падвала, дзе захоўвалася. Вельмі верагодна, што гэта быў падвал касцёла святого Станіслава. Датирована эта скульптура совершенно определенно концом 18-го, началом 19 века. Калі ёсць жаданне да святога Яна, музей этнаграфіі запрашае, і не толькі закаханых. Ну а 14 лютага гэта вал віншаванняў і прызнання ў інтэрнэт-пабліках. Канцэрты, вечарыны, акцыі ў крамах – усё гэта павінна палепшыць халодны лютаўскі настрой. Няхай не ўсе вітаюць гэтае свята, але праўда ў тым, што дзень святога Валянціна – гэта яшчэ адна нагода сказаць адзін аднаму добрыя словы і зарабіць падарункі. А продаж кветак павялічыўся 14 лютага ад раніцы. Цветы к Дню Святого Валентина? Да, да, своей девушке покупал. Хороший день для семьи, для влюбленных. 14 февраля. Как проведете этот день? С любимым человеком. Любить друг друга. Тогда будет все хорошо. Я желаю могилевчанам взаимной любви, взаимопонимания, счастья. З Могилева з любовью Илона Иванова, Виталий Алексеенко. Новини региона.